Я стаяў на прыпынку ўвечары, чакаў аўтобусу, тэліў свае жонцы, каб папярэдзіць пра тое, што я хутка буду дома. Падышлі міліцыянты, спыталі ў мяне дакументы. Я дастаў ваенны білет, пашпарт, паказаў ім са сваіх рук. Яны сказалі, што я падазреваемы і папрасілі прайсці з імі. Але я сказаў, што не бачу ніякага сэнсу, таму што нават не патлумачылі, ў чым я падазреваемы, якім чынам. Я адмовіўся ісці. Яны сказалі, што запыталі мяне, ці супраціўляюся. Я сказаў, што я не супраціўляюсь. Тады яны взялі мяне пад рукі і павялі ў пастарунак, які знаходзіцца на перавулку пажарным. Пачалі складаць пратакол, карыстаючыся 27 стаццёй. Я адмовіўся даваць нейкія паказанні. Пасля яны сказалі мне даць адбіткі пальцаў. Я сказаў, што таксама не бачу ў гэтым ніякага сэнсу, таму што сам па сабе ведаю, што я нічога не парушаў, ніякага злачынства я ўвогуле не рабіў. Я размаўляў па-беларуску ўвесь час, таму што гэта моя родная мова. Іх, пэўна, гэта не ведаю, што гэта вызвала, якую рэакцыю, але яны взялі, завялі мяне ў прыбіральню, знялі дагары нагамі і акунулі в унітаз. Пасля закрылі в камере, в цёмнай камеры. Я пачаў грукаць у дзверы, патрабаваць патэлефанаваць сваёй жонцы, патрабаваць канстытуцыю, але на гэта спачатку яны не звярталі ўвагі, але калі гэта доўжылася час, я грукаў дзверы, яны час ад часу адчынялі дзверы, білі мне ў сонечнае спляценне, прыкладна 2 разы гэта было, і зачынялі дзверы.